Так, усім вітаночки, хлопчики, дзяўчынкі. Сёння будем працягваць гуляць Hollow Knight. Бярыце каву, сядайце пакамфортнее і хутка будем пачынаць. Зараз зроблю апошнія налады і будем даследаваць гэты сусвет. Летик ёсць, гук ёсць. Так, гук павінен быць. І што, тады будем пачынаць працягваць нашы прыгоды ў Hollow Knight. Так, зразумець бы, што мы у папярэднім стриме рабілі і што мы зараз можам зрабіць у гэтым стриме. Я памятаю, што мы можам прайсці ў каралеўскія вадаспускі. Гэта ў той лакацыі, дзе ёсць гэты закуток. Я не памятаю, ці забаронены там ці не. Мы зараз пайдзем і паглядзім у гэты закуточак. І калі там ўсё ж такі будзе штосьці зачынена, пойдзем таксама далей глыбіннае гняздо гэта даследаваць. Так, тады будем рухацца, што ў нас па прыладах. Што ў нас па прыладах яшчэ я нагадаю вам, што у папярэдняй серыі мы хадзілі ў банк і мы не засталі там нашага банкіра, які трымае 4500 нашых еўра, і ён забег. Такая вось сабака сутулая, і зараз я не ведаю, куды гэтыя 6742 еўра мы можам пакласці. Будем з сабой гэта ўсё таскаць, бадзяцца, і можа быць калісьці нам гэта еўра патрэбіцца, каб мы яго выкарыстоўвалі. Так, трошкі сігранчэй зраблю. Цікава, што можа ў каралеўскіх вадаспусках будзе штосьці новае, штосьці цікавае, што мы яшчэ не бачылі. Так, тут успамінаем гэта, як рабіць гэтыя ўсе бойкі і гэтак далей. Так, таксама у нас ёсць вельмі файная прылада з гэтым светавым сонным цвіком, які нам дапамагае хутка набыць гэтую душу, і мы можам нават лекацца і можам шмат чаго рабіць з дапамогай нашай душы. Так, а пачакайце, я сябе перашару гэты экран, таму што тут што ёсць нейкія разрывы з картинкой вельмі моцная, можа быць, дапаможа гэты перашарынг.
Зараз паспрабуем яшчэ раз. Гэта так, ну здаецца, павінна быць лепей. Так, а дзе гук? Чакайце. Было файна, а гук прайшоў ужо так. Так, чамусьці не чую гука гульні. Так, кожны дзень якісь у нас тэхнічны issue, дык зараз тады паспрабуем гэта наладзіць. У рэальным гэтым часе. Так, трэба можа выйсці ў меню. Можа выйсці з гульні. Зайсці ў гульню яшчэ раз. О. Здаецца, што пайшло. Так, па мікшерам у нас все добра. Тады вяртаемся глядзець. Так, зноў ляцім да каралеўскіх нашых вадаспускаў. Так, добрый вечар. Як вашыя справы, што вы робіце? Як заўсёды тут не перашкаджайце прайсці у левы закуток. Таксама нам у папярэдняй серыі дадалі чорнае яйцо, але каштоўнасці яно не вельмі шмат. Мне здаецца, мела тым, што яно дае нам толькі грошыкі. Так, нам не ў гэты закуточак, нам уверх. Вярніце мяне, калі ласачка. Так, сёння якийсь у нас вельмі дажлівы дзень. Шэрасць і гэты увесь восеньскі наш настрой сапсаваны. Так, будем спадзявацца, што гэты дажджы скончыцца. Не можна будзе яшчэ паглядзець на вогненную восень. Так.
хочешь моего гео, конечно. То мне зараз придется туды спускаться, я не ведаю, что там у нас сховано. Так. Чую, ці гэта наш зеленый сябра крычыць, ці гэта хтосьці з новых наших NPC-шкаў. Ого, нічога сабе, яна выбуховая. Няма пакуль мапы гэта край. Цікава, дзе можа быць корніфер зараз тусуецца. Бадзяецца. Так, тут якийсь жучок вялікі. Это тук. Не бяры, калі не твае. Не твоё. Гэта закон. Усё, што бачыш, тут належыць мне. Не злуй, я з табой ежай падзялюся, калі гео мне дасі. Мне здаецца, што у першым Hollow Knight ніколі рыцар не адказвае на гэтае паведамленне, аднак, мне здаецца, у Silksongу зрабілі двухбаковыя дыялогі, што гэта вот я толькі заўважыў гэта. Калі гео мне дасі, купіць ежу, добра, давай, у меня шмат гэтага гео. Гэта цяпер маё гео, не спрабуй яго вярнуць. На, возьми ежу, калі будзеш есці. Так, а што ты мне... Што за ежа? Протухлае яйцо. Ну добра, яшчэ што здесь. Я падзялюся ежай, калі гео мне дасі. Можна ей... Не кажите, что... Не кажите, что протухло яйцо, и оно восстанавливает у якоїсь якості здоров'я. Ну я не могу его зараз використовувати. Мне здається, гэта было падобна на шоўк. І гэта коканы шоўку, як у Silksongу, а тут нават гэта пакуль ты не можаш выкарыстоўваць. І колькі ты мне можаш тут нафарміць? Як шмат? Ці гэта бесконца? Там так. Калі дасі мне 91, так ты можаш гэты протухлыя яйкі наўпрост шмат назбіраць? Тады я не разумею. Калі гэта павялічыла бы гео, тады мы казалі, што там гэта ёсць якийсь канец гэтым всім падлікам гэтых яек. Уже 87. Тут розная чамусьці цена. А колькі у тебя яшчэ ёсць? Ці тут нават цана заўсёды розная. Яшчэ раз паспрабую, калі больш за 5, тады не мае сэнсу тады. Яму ўсё гэта... Добра, давай яшчэ. Можа ўсё ж такі, калі мы шмат гэтых протухлых яек знаходзілі. Уже меней каштуе. Мне просто цікава, потому что у шмат лакацыях мы бадзяліся, находзілі гэтыя секрэтныя шляхі, а такім чынам яны як-то нашы гэтыя ўсе намаганні абнулёўваюць з таго, што ты можаш знайсці гэтага жука, набыць гео і такім чынам сабе гэтыя яйкі як-то здабыць, так? Тады ў гэтым не мае ніякага сэнсу, то, што мы там бадзяліся, нам як стерворда гэтыя яйкі давалі. Ну вось зноў 91.
У тебя бясконцая да, колькасць, так, гэтых яек? Гэта не вельмі так прыемна. Ну, можа, нам скажуць, што трэба вельмі шмат яек прынесці да каго-то. Ну, все ж таки, можа, у него скончыцца колькасць. Колькі мне? Ужо 22. То есть, таким чынам я ўжо себе 13 набіў, так? Ой, можна яшчэ 2 взять, каб было пятикратная лічба. Все равно гео некуда девать. Ну все. А у тебя штось яшчэ ёсць? Не трэба ўжо, не трэба. Так, дзякуй. Я тебе из-под земли достану, тебе вода до меня принесе, просто трэба далей шукать и молиться. Ты кажешь, калі мы строимся, хочу, каб ты сказал, что ты шкадуешь. Ты може, это якаясь такая паска, что ты мне даешь яйки, а потом ты мне их заберешь и гроши заберешь таким чином. Добре. Тады будем ісці бадзяцца так далей. Так, это выбуховывать маленькие. Я разумею, так. Только тебе потрапить. Тут у нас что? Водичка. Знову шмат гео. Откуль я прийшов? Я прийшов з гэтага боку. Так, знову ти ракети, так. Ну навошта ви гэта зарабілі? О, новый жучок. Позбягаюць мяне, я бачу, што там ёсць той, хто робіць гэты ракетныя выбухі вялікія. Так, цікаем. Так, што з FPS-ом сёння? Калі будуць яшчэ лагі, можа, з іх канекшеном, тады прыйдзецца яшчэ раз гэта ўсё перарабляць. Так. Трохі сябе яшчэ гео набудзем. Кто такі? Так, ну мужичок у нас есть у дзённіку. Хтосьці намаляваў, што там вялікая лаўка. Гэта пастка 100%. Так, гэта піракуль. Дзіўнае стварэнне, якое адаптуецца пад зменлівыя сітуацыі, перакуляючыся праз галаву. Тады карыстаючыся канечнасцямі з другога боку цела. Зразумела, піракуль. Будзем ведаць піракуль.
Так, новое слово ведаем зараз. Перакульвацца. Тады да лаўцы ідзем, да гэтай пасткі. Нам тоже сказаў той жук, што нас воды прыцягнуць да яго. Это не он не просто так нам отказал, что тут... А, тут вниз. Чекайте. Так, текаем. Так, тут лаўца дыяганальна, але ж яна працуе. Калі працуе, гэта вельмі файна. Мапы-то у нас няма дагэтуль, а дзе корніфер? Так, а я тут быў, так? Камень не зваліўся. Так, вяртаемся. Не выглядае як арена тут. Да спусткі гэта можа каналізацыя, так? Так, хтосьці крычыць. Хтосьці са знаёмых, не? Хтосьці са знаёмых ваяроў, мне здаецца, крычаць. Запрашаюць нас на... Можа, на якусь бойку? Так. Крычыць. Я тебя чую, що ж ти тут кричиш, да я погляжу на тебе, хто ти ёсць. Похоже на Тробіо. На Тробіо, який був у Сілксонгу. Так, гэта... А, ну тут зачиняється. А я не хочу, може, не? Ну добре, там... А, ну мапа у мене нема. Я б все ж таки корніфера знайшов першим. Так цікаво поглядіти, хтось там. Так, усё гэта... Оборонца бруду. Оборонца бруду. Это что? Оборонца... Оборонца. Так, опа, наша рыть. Як ты можешь рабіць, что ты можешь мне расповесці, так? Ой, подобно на Тробі, мне здаецца, і кричить, і агушка такая, так. Знову гэты FPS, не зразумело, што адбываецца. А чим ти мені шпуляєш? Брудом своїм? О, бруд можна гэты знішчаць. Это... Гэта добра, і гэта нам спрашчае жыццё, так? Так, ты крычыш. Мы паспяваем лекацца, пакуль я не кажу, што гэта складана. Нават, але мы не ведаем яшчэ, ці будзе яшчэ сонная гэта версія. Гэтага абаронцу бруду.
Defeat the Dunk Defender. Ну зусім якийсь нескладаний. Ён нам даў амулет герб абаронцы. Цена ўсё ж таки на одну адзінку лікавання. І што? Унікальны амулет падорны каралём Халаўнэса свайму самому шчыравернаму рыцару. Падрапаны і грязны, але ўсё роўна дагледжаны. Ад яго ад уладальніка ідзе гераічны пах. Так навошта ён? Што ён нам дазваляе рабіць? Так, все роўна рассінхрон робіцца. Пачакайце, я зараз яшчэ раз паспрабую зрабіць гэты пераканект. Не падабаецца мне сёння, можа, якісь магнітныя буры у свеце ці на сонікі у нас сёння. Так. Disconnect. Что у нас зараз? Нужно зрабіць решер. Кожным разам хутчэй працую, аднак мне падабаецца па сінхранізацыі. Ну, гэта мінус таго, што калі выкарыстоўваеш ПК і тэлевізор па вайр-шэрынгу, мне здаецца, можа, гэта Wi-Fi шэрынг робіцца, тады ёсць гэты рассінхрон. Гэта, канешне, ПК, он не PlayStation, не Xbox, но працуе як працуе. Так, што у нас тут схавана? Так, тут ёсць якісь... Што гэта? Так, мы падалі кудысьці воду, і нават мы не зразумелі, што мы зрабілі. Так заўсёды адбываецца, калі так... Тут вялікі якісь... Таксама можа быць бойка, а я бы пайшоў усё ж такі левы закуток бліжэй да таго, адкуль мы прыйшлі. Даглядзеў, таму што, можа быць, там будзе корніфер. Трэба уважліва пачуць яго голас, можа быць, мы зможам яго ўсё ж такі знайсці хуценька. О, яшчэ чучок, якога мы не бачылі дагэтуль. Так, хто гэта быў? Давайте пачытаем. Абаронца бруду. Ну, абаронца бруду біцца за гонар, за вернасць, усё адно, што біцца за пыл. Калі хочаш забіць, забі дзеля сябе. Такая натура сапраўднага паляўнічага. Добра. І трэмашал. Наймалейшае са свайго віду цела складаецца з зубоў, крылаў да брушка. Дыбрушка. Дыбройна дыбрушка. Добра. Ось ты хто. Ёсць? Гэты. У тебя нам три фазы, так? Ой, ты бежишь ще хутка. На три фази він розпадається, тому треба буде уважливо глядіти. Ён повстає з мертвих хутка. Так, я ще вниз можна пройти. А влево бок. Так, тут зачинено.
А тут вось у нас лаўка. Так, ну, трохи ў памяці мы разумеем, дзесьці куды нам ісці. Мне трохи бы атрымаць этой души, и я бачу там, что есть проход униз. Так, этого забили, тут упал, ты поднимешься. О, дали еще адзінку души. Нам на хуткае перамяшчэнне, можа калісьці нам гэта мы гэтым скарыстаемся, так? Ой, бяжы на мяне. Бяжыць на мяне, так, што ўнізе? Ой, не паспеваю нават змяніць траекторию з левага направо, калі бяжыць. Так, это бімба. Можна было гэтага і не рабіць. Так. Што яшчэ? Там унізе цікавага ёсць. Так, тут нам кажуць, што мы... А, не, мы можем уверх залезть. Мне показалось, что может будзе зноў якаясь арэна. Ну, эта локация такая довольно прикольная. Кроме того, что тут шмат маленьких пачвар, якія вельмі хутка рухаюцца і хочуць забіць, але ж гэта ўсё ж таки здаецца падобна на каналізацыйную яму, так? Это королевские водоспуски. Так, бежим. Не спыняемся, а то забьют. Так, ты летишь, а ты бежишь. Ну, у нас шмат 1 здоровья, шмат капсулы сосудов с додатковой душой. Мы вельмі моцна прокачанные, мне здаецца, з гэтым, але я не упэўнены. Пакуль па ворагам нам яшчэ акрамя сваяка не траплялася штосьці такое складанае занадта. Так, бяжыць. Так, ёсць невялічкі рассінхрон, але ён лепей, што чым быў дагэтуль. Так, ім можна яшчэ жыць. Так, трэба трохи адлікавацца. А вы тут што схаваліся? О, на схаваных лічынкаў можна таксама трохи фарміць душу. Так, у версіі там ёсць якісь reward секретик з гео, так. Ну, гео. Вы даеце мне толькі гео. Гэта не зусім тое, што мне бы зараз было бы файна атрымаць. Так, што тут у нас яшчэ ёсць? А, гэта хуткі, так. Хуткае перамяшчэнне, мне здаецца. Добра, а як я прыйшоў дагэтуль? А, тут было зачынена, і вось мы тут далі гэтага кругаля, але ж тут ёсць закуток у левы бок. Так, вы ж спіце. Так, гэта ж таму, што трэба трымаць, калі рабіць кругавы гэты удар. О, тут вялікая лічынка. Можна і пашакатаць пузіка. Пузікі шакочым.
Ой, лічынка бяжыць хутка. І можна забіць ці не? Так, забілі. А колькі я тебе? 22. Ну, не вельмі много, давай про тебе прочитаем. Трэмбас. Застарэлы трэм разжырэлы ад смецця, так? І знайшоў у трубах пад сталіцаю. Трэмбас... Ці з'яўляецца трэмбас якоюсь адсылкай да таго махнатага жучка, які жыве ў зялёных шляхах? Я не ведаю. Так, тут мы толькі гэта гео падбіраем, нічога цікавага тут няма. Так, яшчэ адзін трэмбас. Можна з цябе таксама душу сабраць. Ці вы рэгенеруецесь? Можа, гэта трэмбас, ён заўсёды тут бадзяецца. Не? Бяжыць. Ці яму таксама можна пузіка пашыкоціць. Забілі трэмбаса, можа з гэтых маленькіх лічынна... ну зноў там бадзяецца. Так, тут можна хутка перамяшчэнне зладзіць. Трэмбас, так? Трэмбас. Як музычны інструмент гучыць. Ой, я забіўся тут нават. Добра. Так, а што я бы хацеў паглядзець, што за пах? Што за пах? Мне цікава, мне далі амулет, а я не разумею, што ён робіць. А пакуль у меня нету мап, нема мапы, я можа скіну... Чому не... я там що я не сядаю. Не сяджу на лаўцы. Каб скінуць гэты компас і взять вось гэты. Вы, можа, напісалі мне, ці я не заўважыў, што ж усё ж такі гэта робіць. Так, гераічны пах. Такая, што гэта дае? Гэта таксама можа якісь чынам дае б'ець. Вас б'ець мой пах ці не? Перша б'е, не? Акрамя гэтых чорных міцяў, гэта таксама будзе на шкоду, так? Рабіць ворагам. Калі я вельмі блізка буду ў клінч уваходзіць, ну, цікава, но одну адзінку, і здаецца, што гэта не вельмі моцная такая прылада, але яна ёсць. Ну, калі ёсць, тады будзем выкарыстоўваць, будзем смярдзець навокал. Будзе ад нас пахнуць усякімі цікавымі рэчамі, так. Я бы хацеў павярнуць от. Калі яшчэ звязванне робіш, таксама, не? Так? Яшчэ калі робіш звязванне, яно гэты пах распаўсюджвае. Такім чынам у нас ёсць і... Ці можа яно адзін аднаго ўзмацняе такім чынам, што споры яны разлётаюць і пах разлётаюцца, але калі споры прыбраць, тады на звязванне гэта не будзе працаваць. Я наступным разам проста прыбяру, каб паглядзець. Разб'еце не? Ці можа споры нейтралізуюцца гэтым пахам? Я не разумею. Можна распавесці, зрабіць высновы, што гэта ўсё роўна цікавая такая
штука. Ну вось я распыліў, але я не бачу, што вось гэты памірае, напрыклад, гэтага, ці ён атрымлівае якісь-то дэмэдж. Можна было б паспрабаваць яшчэ на трэмбасе гэта зрабіць. Так, ты бяжыш. Я вам не сюду. На трэмбасе гэта працуе. Калі за табой бягуць, вось, таксама дадае шкоды. Калі чэйсяць за табой. Так, а куды? Так, чую сваю палову, якая лётаецца. Половиночка моя, ты где? На тебе так само это будет працаваць? Когда мы с тобой схлескнуліся. Ой, у меня уже не так шмат засталося медзінькаў жыцця. Мне падалося, ты не павярнешся да мяне, але ты павярнуўся. Ну добра. Так, а я бачыў дзесьці ж хутка, там можна было здзейсніць перамяшчэнне. Я где-то бачыў. Пакуль я памятаю, можна было гэта паглядзець. Так там нават можна было б прайсці. Ось, вот тут не цікава, што. Ой-ой-ой. Две адзінкі ты забіраеш. Я гэта не заўважыў спачатку. А на шкоду ёсць у меня гэты мультак? У меня ёсць на шкоду амулет. Не занадта мне зараз дапамагае. А куды я взваліўся? Я не хацеў зваліцца тут. Не, там я хотел завалиться. Потому что под левый бок нам треба пройти, вот тут. Так, а что вы за мной себя жите? Я с вами у добрых адносінах, а вы до меня таким чином ставитесь, что я кабусьте ваш ворог, так? А, ну гэтых чарачкоў яны як гео, тут не гео, а як душа на збор. Жыць працуе. Две адзінкі ён забірае. Так, не паміраем, тут не трэба паміраць, бо нам яшчэ нашу палову з нашымі грашыма збіраць. Там место есть, как можно пройти. А, ну вот, заўважыў. Где гэты проход? Так, але мне патрэбна гео яшчэ. Хутка рухаюцца. Так, это паска яшчэ. Дакладна. А, гэта хуткі рух, каб не выходзіць.
А навошта? Ну, узяў ты рэчы і ўсё. Ці штосьці яшчэ ёсць схаваны? Так, пакуль логікі я тут вяліка не заўважыў, але ж можа быць такім чынам, калі ты прайшоў у бок, ты можаш тут пайсці і у левы закуток хуценька. Можа, калі будзе мапа, тады будзе болей зразумела навошта. А тут таксама, каб не выходзіць. Я ж цябе не забіваў? Не здаецца, забіваў. Пачуй мой пах. Можа, праз гэтыя яйкі яшчэ рэгенерируюцца, а можа не. Так, тут шмат хто мяне хацеў забіць, я наўпрост не дайшоў уніз. Так. Тут у нас зачинено. Так, виглядає карен. Може, треба було хутке переміщення ладити. О, не хутке переміщення, а... О, я можу тут тінько залезти. Це наш ракетний гэты злёт. Так, а тут мы можем выше пройти на пляцоўкі, каб што знайсці закуточек, куды мы можем увайсці. Давайте поглядим, что тут у нас есть. Я пришел отсюда. Не, здаецца, що не прийшов. Гэта якісь уже грибні пустки, так? Коннект по локаціях. Мы до гэтай локації прийшли. Ну, так само шмат гео, шмат грибов. Цікаво, ці гэта ж на мапе павінна так быць? Но гэта яшчэ не грибныя пусткі на мапе. А гэта? Так, ты кажаш мне, што я дзесьці вылез? А вылез я у ковале, так? Так, я у коваля вылез. Зразумела. Як гэта прыканечана. Як гэта звязана з локацыяй грибных. А, ну тады такім чынам мы ўвайшлі, каб выйсці звонку, так? Не зразумел, так нічога не маш, нічога такого. Окей, можа мы штосьці не заўважылі яшчэ.
З левого боку може яшчэ штосьці ёсць. Яма хлама. Так, тут ёсць якісь таксама рэворды. А тут што павінны знайсці ключ? Закінуты кокон пад звычайным замком. Звычайным нам трэба звычайны ключ, так, знайсці. Так, тут можна якісь гео дадатковыя знайсці. І мы будзем ведаць, што трэба яшчэ знайсці дзесь ключ, які адчыне гэтага... А хто ты? Ты не той, хто нам патрэбен? Незразумела. Непаняцьня. Так. Ну, к этому закуточку нічога нема. Вода тут не кислотная для нас, не горячая. Так, ну будем тады шукаць гэты ключ. Звычайна яго нам хтосьці з гандлляроў дае за гео. Будем тады яго шукаць і ведаць, што трэба будзе адчыніць яшчэ дверцу. А няма ў мяне ключа зараз? Не, нема. Я памятаю, што быў штосьці мы адчынялі звычайным ключом. Так нам няма сэнсу туды вылазіць, мы тады ідзем у правы закуток. І будзем все ж таки шукаць корніфера, так? Дзесьці ж ён павінен быць на гэтай лакацыі. Так, ці ёсць магчымасць хутенька абысці гэтых нашых тут селезенёў? Ці іх няма пакуль... А, ну, то, што яны добра прыдумалі тое, што калі ты яшчэ не сеў на лаўку, тады вялікія, ну, ворагі, яны, вялікія ворагі, яны не распаўнуцца. Зноў тады можна проста прайсці без гэтых пакутаў, так? Так, трохі падчаржыліся, трымалі зарад бадзёрасці і аптымізму такім чынам. Так, тут шмат гэтых падшват, таму проста прабяжым. І клінчы так бягуць да мяне. Шмат туды не бежить. Можно было не бежать. Трэба до мяне бегчы. Мы тут насмярдзілі зноў. А вы тут выбухнули. А як тут вылезці цяпер? А я не памятаю. А чаму вас так шмат? Вы все ляціце. Так, ты падымешся, я памятаю, але я не паспеў павярнуцца, так. Ну, тут шмат можна нафарміць гео, тому што врагі не вельмі танныя і даюць шмат рэворды. Так. Так, я зачапіўся. А што гэта? А як? Я памятаю, што ў правы закуток трэба ісці. Можа, трэба падняцца яшчэ вышэй. Это не тут. Так, это
Гэтая сабачка догі там яшчэ до нас бадзяецца. Так, не. Все ж таки трэба там... Вось я тут памятаю, што падымаліся, ішлі, можа быць, не ў гэтае месца вышэй. Ой, чаму ўверх? Так, і зноў за жопку кусь. Зноў за срачку кусь. Не зрабілі, так. Саманавадзяльныя гэтыя сабакі, так. І вы сабакі таксама. Атрымайце чорную ніць. Так, цікава. Я не памятаю, што мы тут у гэты закуток шлі. Можа, канешне, шлі. Зараз праверым. Тут цемра, тут ще ніжэй. Кусь-кусь. Ой, тут горача. Там памер ад нашага гэта смярдючага запаху. Ну вось я не памятаю, што мы тут былі, таму што я бы успомніў пра тое, што не ўся вада, яна такая горачая, так? Тут вон нават крысталы, якія былі таксама. Гэта бы быў якісь якарочак. Ну вось ён кажа, ой, пачакайце. Ой, я успомню, што... А якім-то чынам? Такім-то чынам? Ой, цікава, цікава. Гэта мы ідзем у бок гэтых страдання упадзіны. Ну, то, што паміж горадам слёз і старадаўняй упадзіны, мне здаецца. Мы, правда, за куток прайшлі. Так, абы не загінуць тут. І мне цікава наконт таго, што там унізе ўсё ж такі. Ой. Ось тут ёсць штосьці, што таксама можна было паглядзець. Ну, даецца, што не. Але калі будзе болей здароўе, тады можна было таксама бы паглядзець. Я бы пайшоў пакуль гэтым шляхам. Ты мне кажаш, падказваеш гэтымі всеми нашымі крысталікамі, што мне патрэбна гэта выкарыстоўваць хуценька, гэта... перамяшчэнне. Але цікава, што вось гэтымі тухлымі яйкамі, таму што вось там я бачу таксама гэтае месца, дзе тухлыя яйкі, гэта мы збіраем, але ж чаму мы знайшлі хлопца, які нам гэта загеў усё прадастаўляе. Так, адбыўся рэйд, усім вітаначкі. Як вашыя справы, як вы пагуляліся, во што гуляліся? Мне здаецца, я бачыў, што там быў якісь-то хоррор-гульня, мне здаецца, медіум вы гулялі. Я ніколі не гуляў. Мне здаецца, што цікава. Мне падабаецца хоррор-гульні. Не ведаю, як вам па гэтай гульне сёння. Мы праходзім Hollow Knight. Берыце каву, сядайце, каму падабаецца, ці гарбату, каму падабаецца такія гульні. Вось. Па планах у нас сёння даследаваць лакацыі, якія мы не даследавалі.
І яшчэ мы пытаемся знайсці ўсё ж такі, што нам дапаможа з чорнымі бар'ерамі, якія блакуюць шлях да Корніфера. Вось, а зараз мы у каралевскім вадаспуску шукаем шлях, куды нам яшчэ можна забадзяцца. Так, ну гэта гарачыя воды тут у нас. Так, а там ось быў выбух. Так, ну што гэта зноў? Пратухла яйцо. Ну так, а так это які сэнс? Ось які сэнс за еўро і атрымліваць пратухлае яйцо з лакацыі, пратухлае яйцо, які ты змог купіць? Я не ведаю. Вітаю, будзе праходжанне на 112%? Я не ведаю. На Hollow Knight, а можна на 112% праходзіць? На 100%, мне здаецца, гэта агульны контент, так, а на 12% гэта якісь-то экстра, які будуць дадзены. Не ведаю, мы пакуль будзем глядзець на 100%, на 12% не ведаю. Калі 12% будуць трымаць вельмі шмат часу, можа быць, і не будзем гэта глядзець. Все залежыць ад таго, што там за контент на тых 12%. Я пакуль не настолькі углубляўся у тое, наколькі мы будзем гэта ўсё глядзець, але ж мы спрабуем атрымліваць усе амулеты. Можна за гэтыя яйкі вяртаць душу. Ну гэта можа мае на ўвазе вяртаць душу, як у Сілксонгу рабілі з там ёсць шоўкавыя коканы, я не ведаю, шоўкавыя лічынкі. Можа гэта тут таксама, ну, амаль што з Hollow Knight перайшло ў Silksong, і гэта таксама такая механіка зроблена. Ну, тады зразумела, тады, калі гэта можна будзе гэта рабіць. Але я проста знайшоў NPC, які можа гэтым гандляваць, і тады, мне здаецца, цана гэтаму артефакту, яна занадта змяншылася такім чынам, што ты можаш шмат геў гэта ўсё набыць. Так, толькі ў адмысловым месцы, гэта на самым пачатку. Добра, зразумела. Ну, ось трэба знайсці і зразумець, як гэта яшчэ можна выкарыстоўваць, таму што пакуль я гэта не магу сябе у карысць занесці. Так. Што у нас яшчэ тут цікавага? Ёсць якісь-то надпіс. Толькі той, хто дакажа сваю годнасць у паядынку, можа прайсці ў гэты гай абаронца. Гэта другі абаронца, мы з аднім абаронцам ужо смецця змагаліся, а тут ужо нават другі абаронцы якісь. Тут можна зайсці. Тут далей прайсці. Было бы добра знайсці мапу, дзе гэты Корніфер бадзяецца, ці мы не знайшлі месца, дзе ён. Опана. Надуліся хлопцы і ляцяць да мяне. Калі патрапіць, то выбухнуць. Не вельмі зручна, таму што мусіш вяртацца. Ну, вось, можа, на Сілксонгу яны гэта заімпрувалі гэты момант з гэтай механікай, што ты можаш гэтых шэлкавых лячынак з сабой насіць, і калі тебе патрэбна вярнуць душу такім чынам, ты можаш гэта выкарыстоўваць. А мы пакуль сваімі двумя нагамі ідзем да душы заўсёды, таму што яшчэ мы не ведаем, куды гэта ўсё гева. Можна аддаць, у нас яго шмат, а дзяўчына з банку нас ужо кінула на грошы. Так, ці будзе тут якаясь бойка, мне цікава. Верагодна, што будзе. Ну вось, тут, наверное, мы праходзілі з вышэй гэта месца. Там будзе, можа, дзірка, не, у левы бок. Ну так, добры імпрув.
тут аналізуємо таким чином, що було у першай часткі, як другая частка трохі вырашыла гэтыя пытаннічкі наконт астатняга. Так, мне трохі жахліва, што мы павінны будзем з кімсьці біцца, я б не хацеў гэта рабіць. А тут таксама ёсць гарачыя гэтыя воды. Мне здаецца, што гэта вядзе да шляху, там з грыбнымі пусткамі есть медузы, или з грыбных пустак ёсць там гэты шлях праз гарачыя гэтыя воды. Мне б не хацелася зараз бы ісці біцца. Так, тут арэна. Тут арэна, а я не разумею, як тут хутенька бы дайсці бы да гэтага месца. Так, давайте вернемся яшчэ, там прабадзяемся. Я там памятаю, што быў яшчэ закуточак, дзе можна было прайсці. Так, ты выбухоўваеш. Ты там мне кажаш, што яшчэ праз ніз ёсць якийсь шлях. Можа быць, пасля бойкі там ён нам адчыніцца. На сёння дзень бадзяння ў цемры. Бадзянне без мапы, так уніз. Тут мы бадзяліся, так? Мы знізу прыйшлі. Тады трэба паглядзець, што ў левым закутку ёсць. Закуточку. І мы яшчэ якусь-то ваду закінулі, нават не разумеючы, што яна робіць і куды яна трапляе. То есть шмат у нас яшчэ пытанняў наконт усяго гэтага зараз ёсць. Так, чую, хтосьці плача. Ой, я тебе не ведаю. Зразумела, як адкуль гэта там быў зачынены у горадзе слёз такі таксама будынак. І што, можам адчыніць зараз, да? Не? О, які сюрпрыз. Гэта у нас неўміручая Эміліцыя. Эмілія, так? Эміліцыя, можа. О, які сюрпрыз. Не часта мне наведваюць. Столькі год прайшло, нават стагоддзяў. І я адна спадзяюся, што мае мае манеры не пакінулі мяне. Без сумнення, ты адчуваеш маё багацце. Твоя праўда, я вядомая сярод вышэйшай касты Халоўнеста. Ты якась прынцэса, так, можа? Ну, была некалі, пакуль ты крытыны мяне не выгналі, так. І те нават тут забурылі, так, тебе сюды. Ужо ведаеш маіх былых таварышаў. На вуліцы там гэта яны, цэлы іх валакуюцца па горадзе без розуму пустышкі, а я яшчэ жывая сведкі іх жалюгоднай смерці. Ах, якая шчаслівая, лёж часам такая цудоўная рэч. Такое, выходь, я тебе тут адчыніў паветра, можна падыхаць. Правда, жыццё проста цудоўнае. Можа быць, штосьці ты мне распавяла яшчэ, давай я тебе цвікну. Няма сумнення, што і гэта знойдзе смерць на цвіках гарадскіх вартавых. Я і тебе перажыву, чарвячок, як усіх астатніх. Чаму ўсе так лічыце, калі я вас сонным цвіком б'ю, што я такі маленькі і зусім не ваяр? І што я хутка загіну тут у вашых тут закавулачках. Так, ну гэта прыемна, што тут можна зараз хутка прыйсці да... Ой, навошта ты зайшоў? Што можна хутка прыйсці, мне нават здаецца, да лаўцы, каб біцца. Ну, не хутка, но... Але гэта нам дае... Дае магчымасць пайсці зараз потым на арэну, паглядзець, пабіцца, хто там нас чакае. І яшчэ што? Што вы можете заўважыць, што я смярдзю як сметніца. Вось у нас ёсць дадатковы амулет, які нам
такім чынам дае гэты пах, і таксама ён ворагаў таксама, так? П'е трохі. Можа нават паспрабаваць. Ці поры гэта разганяе гэты пах, ці яно само, зараз можна яшчэ з гэтым паэксперыментаваць. Так, а мы пойдзем тады на хуткі, не на хуткі, на лаўцу хутенька прысядзем, каб потым вярнуцца зноў у каралеўскія вадаспускі. Так, ты на мапе штосьці намаляваў, давайте паглядзім. Мы вылезлі таксама з месца там, дзе кавалі, но у нас няма мапы, тут не паказваюць гэты шлях. І яны кантачаць з грыбнымі пусткамі. Вось, а мы зараз зноў куды? Зноў пойдзем у гэты праз закуточак да прынцэсы і міліцыі. Мне было б цікава вось з гэтым, калі прыбраць споры, што здзейсніцца, так? Цікава, споры і пах, яны друг друга ўзмацняюць адзін аднаго, прабачце, такім чынам. Таму што калі робіш звязванне зараз, тады пах ён не распаўсюджваецца, але калі на цябе таксама ёсць і грыбныя споры, ну гэта цікава. Бачыце, што і я не ведаю, ці яны па дэмаджу ўзмацняюць адзін аднаго, але ж было б цікава, ну, было бы файна, што яны друг друга ўзмацняюць, і такім чынам дэмадж павялічваецца. Добра, тады ідзем у гэты закуточак зараз. Можа нам нарэшце хтосьці падкажа, дзе гэты корніфер бадзяць, таму што я ўжо другі ці трэці стрым яго не бачу. А мапы нам патрэбны зараз. Таксама праз сонны цвік мы можам нават біць па ворагам і вельмі шмат душы тады сябе рэгеніць. Я нават не ведаю, што гэта таксама нейкая невялікая імба. Шмат цікавых рэчаў мы знайшлі, все, пайшлі. Усе гэты камбінацыі, гэта прикольна, але яны ўсё роўна горшыя за проста нармалёвыя бонусы. Так, я, мне здаецца, ты ўжо гуляў і ведаеш тут шмат, да, па гульні. Горшы за проста нармалёвыя бонусы. А якія нармалёвыя бонусы ты маеш на ўвазе? Цікава даведацца. Нармалёвыя бонусы ты имееш в виду за тыя, якія шмат па цане каштуюць дадатковыя, так? Ну, з гэтым. Ну, можа быць. Твоя праўда, так. А куды мы зараз вяртаемся? Звяртаемся, каб яшчэ... Можам на арэну вярнуцца, паглядзець, штось там у нас ёсць. Дадатковае. О, нават такія ворагі тут ёсць у вадаспуску. Так, а ў гэтым закуточку нічога няма. Уніз мы не можам патрапіць. Напрыклад, бонус дэмэдж ад магіі і атак ці хуткасць атакі, даўжыня цвітка. Ага. Я зразумеў цябе. Даўжыня цвітка таксама, да, павялічвае дэмэдж. Ну, гэта трэба разбірацца, мне здаецца, больш дакладна глядзець па таму, ну, па абзорам ці нават, можа, гайдам, што якая зброя па дэмэджу каштуе і колькі наносіць. Але мы будзем гэта ўсё, гэта нашым эмпірычным досведам ўсё гэта разумець, даследаваць, пакуль не будзем уже нават, можа, калі болей у канцы гульні можна было бы гэта параўнаць і штосьці такое
даведываться ці даследаваць. Так, не хотелось бы биться з моцнымі ворагамі зараз, ну... Тут выглядае, што проста арэна без якогось моцнага боса. Так, і вось нас ужо далей адпусцілі, але ж можа гэта не ўсё яшчэ. А гэта гай ізмы или ізмы. Ну так, добра, што можна розныя паспрабаваць. Так. Так, ну, да. Вельмі файна, што тут шмат чаго такога зрабілі. Ой, цікаво, ці знойдзем усе амулеты, ці ўсё ж такі не ўсе амулеты мы знойдзем. Так. Што гэта такое? Слязіма ізмы. Кіслата будзе адбівацца плаванню кіслотных водак без усякай шкоды. Ну вось гэта здольнасць, якую мы шукалі, каб даследаваць гэтыя воды, якія гарачыя ці кіслотныя, я не ведаю. Мы зараз не будзем атрымліваць так пашкоджанні. Ну, так добрая ланочка. Яшчэ мы смярдзім. Гэта нам нават зрабілі гэты хуткі намёк, як гэтым карыстацца, калі нам гэта далі, так? І вось тут у нас зялёны сябра наш. Сядзіць, пакутвае. І ўжо не пакутвае, вярнуўся ў вёску сваіх зялёных сябраў. Я казаў, што гэта можа быць шлях до грыбных пустак, але ж там грыбныя пусткі-то ў другом боку, мне здаецца. Зараз у нас яны... Так, а вы чаму ляжыце тут? Ці ўсё я паглядзеў? Трэба яшчэ раз тут прабегчы. Ну ўсё, я паглядзеў. Варымся. Ну гэта тое месца, адкуль мы таксама кругаля зрабілі. Так, ці не? Я памыляюсь. Не памыляюся. Дзе корніфер? Так, галоўна, каб не забіцца тут. Можа і Зельда нам мапу прадасць. Можа мы закуток корніфера так і не знайшлі. І куды гэта зялёная зялёная вода пайшла. Мы там адчынілі кранічак, пакуль не зразумела. Вось он там удалі, здаецца, а не, там шмат такіх. Ну, падобны быў, падобны на гэтыя, што вы бачыце. Можна паспрабаваць вярнуцца ў Грязьмут, ўсё ж такі дайсці да гаспадыні Зельды, можа яна нам падкажыць по поводу мапы. Можа фонтан змяніўся, можа мы ваду да фонтана дадалі, ці не? Але з другого боку тут заўсёды ідзе дождж. Так, а спусціся. Ты не спускаешься. Так, будем вонять тут. Вонять, смердить. Не помирайте, дайте мне еще... А, не, помер.
А этот збег. Что мне... Что по мне потрапил? Нема зеленой воды? Не, нема. Так, а навошта я ў гэты бок іду? Таму што я хацеў паглядзець на фонтан, но зялёнай вады няма, пакуль не зразумела, куды гэтая вада пайшла. Тады ідзем да хуткага перамяшчэння, едзем у Грязьмут, каб можа трохі там пагутарыць з местнымі нашымі сваякамі, так? Не ў той бок. А, мне здаецца, ён недзе з левого боку. А, дякую. Можна тады яшчэ раз там прабадзяцца, я тады не пабегу, калі Кодалас нам трохі тут падказвае з гэтым. Водагараць. А, вось тут трубы пайшлі. Можа, трубы можна паглядзець, куды ідуць. О, мне здаецца, што гэта лакацыя была не ў тых колерах нават, не? А, вось мы тут адчынілі, вадаспускі, мапы нема. Ты хто? А, ты жывы яшчэ? О, зноў ты, рад твайму вяртанню. Не прашу, маўчы, мушу перапрасіць за сваё ранейшае паводзіны. Цалкам мая памылка, я прыну цябе за адну з тых безразумных абалонак, але ўрэшце быў табой адолены самым сапраўдным вялікісным рыцарскім спосабам. Зразумела. Так ты ўвогуле не быў такі складаны. Значыць, былі і іншыя. Што ты маеш на ўвазе? О, сляза, ты з яе гаю ідзеш. Клянусь, я бы схадзіў, але мой абавязак прысяга моя. Ой, прабачце, не звяртай увагі, я дурэю чагосьці, калі не буду асцярожным, патану ў сваіх старых успамінах, а назад ніколі не выплыву. Яна вельмі добра разумее людзей, таму раз яна аддала цябе свае благаславенні, яна ўбачыла ў цябе штосьці, праўда, асаблівае, ледзьве варта быць у тваёй прысутнасці. Але ж я не бачыў, хто мне гэта як-то аддала, гэта не NPC, она просто ляжала. Там под рыгачом можна ў пячэру спусціцца. У гэтым перамяшчэнні ці дзе? Или вось под гэтым рыгачом, так? Нужно удакладніць, а то я не разумею шмат. Мне дапамагаюць з гэтым. Дзе мы слязу ўзялі. Я пра рычаг, якім дзверы адчыніліся. А, пра рычаг, якім дзверы адчыніліся брамы. А мы кажам не пра дзверы ці пра гэты рычажок. Зараз хуценька вярнёмся тут. Вось тут. Вось тут уніз, так? Можа быць. А, не, ці гэта та лакацыя. Так, у першым месцы. Вось тут, можа быць. Я зразумеў. Так, а што у нас тут? Ну тут мы ўжо бадзяліся зараз. Што ў Лёмбаўцы у нас? Мы там таксама хадзілі, гэта ўжо другая, іншая лакацыя, здаецца, не? Каля жука. Добра, ну такім чынам давайте паспрабуем тады сваімі усілкамі там паглядзець, куды яно ідзе далей. У пячорах, так, у пячорах. Вярніце мяне назад у тую
лакацыю, дзе мы бадзяліся зараз. Так, а я нават залезці-то не магу. Пацалуем гэтыя нашы шыпы. Просто зараз гэтыя ўсе трубы кажуць, што там... Ці можа вось тут вот такі намёк, што вось мы трубу тут там адчынілі, а вось яна ідзе ў правы закуток. Туды далей. Там просто дарога быццам бы, але можна падлогу разбурыць. Ну, зразумела, мы пакуль бачым, што вось тут мы гэту воду адчынілі, там у правы закуток можна прыйсці, і я бы просто пайшоў бы да корніфера. Ты нам падказаў, мне здаецца, за тым, што... Падказаў, што дзесьці ён злева бадзяецца, тады будзе больш зразумела, дзе там можна што адчыніць. Адразу пад рычагом? Ці сліпы, ці я дурны, зараз пагляджу. Адразу пад рычагом. Ну вось рычаг, так? І вось тут ты кажаш, што падлога тут. Мне павінна трохі гэтага. Дайце мне трохі душы. Адразу пад рычагом. Ну, зараз. Я не бачу. Твоя праўда, я не бачу, што там падлога нават трысецца. Ты кажаш, што не бачу, так. Ну, дзякуй. Мы б гэта бы не знайшлі гэтага месца сапраўды. Так, ну тут ідол караля у нас ёсць. Ідол караля, які мы можам размяняць, так, на якісь нашы яшчэ грошкі дадатковыя з гэтымі. А што тут яшчэ ёсць? Тут можна паглядзець, што з бруду зроблены якісь такія дадатковыя фігуркі рогачоў. Рогачоў всякіх? Рогачоў. Рогачоў ўжо ёсць. Горад, так, у нас. Вось гэта на кагось падобна, але не памятаю. Гэта 5 тут? Ці што? А прыйсці яшчэ далей мы не можам, так? Можа тут. Толькі для таго, каб здабыць гэта ідола. А гэта, мне здаецца, якийсь памятнік, які быў. Помнік, там ёсць сачыненая дзверь. Тут можна будзе потым жуком яшчэ размагацца. Ну, добра, так. Ну вось ён вылез тут. Некалькі я быў рыцарам пра яго вялікасці на нашым добрым карале, я горда стаяў каля трона, азіраючы, як квітнее галаўны ліст. А потым зачалася тая пошасць. Так, добра. Ну, будем спадзявацца, што мы не так шмат спойлераў пачуем у чаціку. Это мой невялічкі тлусты намёк, каб, можа, трохі гэта, калі штось ведаем, чтобы тут не праспойлерыць некаторыя рэчы, мы ўсё ж такі праходзім першы раз. Хтосьці ўжо прайшоў тут, так? Вось, будзем тады зараз пашукаем корніфера ў левым боце. І калі яго знойдзем, тады будзе вельмі файна паглядзець на гэтую мапу, дзе мы бадзяліся, дзе мы яшчэ не бадзяліся. Так, лаўцу гэту мы памятаем. Памятаем, што можам прайсці ўверх. Тут таксама, мне здаецца, я чуў, што хтосьці крычаў «бадзяўся». Але гэта не дакладна.
Ну я не памятаю, что тут проходил, а ось и листы корнифера, и он здесь и тут. Зараз его знойдем, будет вельмі файна поглядеть на все ж таки на гэтые королевские водоспуски. Так, это вода горячая чи тепленькая? Это тепленькая, так. Тримайте. Тримайте ты. Ты устал, ты подбег, ты меня побил. Тут навоняли трохи, насмердили. Ну. Так, тут меня все хочет забить. Але у меня нема сенсу так моцно сопротивляться. Ну ось знову протухло яйцо, там уже вельмі шмат можна нават і купіць гэта протухло яйцо, навошта тады столькі шмат. Мне здаецца, можна было якісь цікавыя рэворды яшчэ дадаць, ці не так часцей іх рабіць, но такім чынам, мне здаецца, яны вырашалі, каб можна было цікава хутка гэта все збіраць. У Сілксонгу гэта зрабілі, мне здаецца, нашмат лепей, што гэтыя рэворды ты атрымліваеш, ну, надта больш цікавыя, то есть там всякие зброі, пассіўныя, актыўныя гэтыя рэворды, і такім чынам гэта болей цікавейша зрабілі. Працу над памылкамі правялі. Нізе є штосьці? Ці лісты былі ў левым боцы? Так, у левым боцы. Все, чую, пяе. Ой, там зачинено. Тут зачинено, тут нават все летаюць, усе надуліся. Трэба сачыць за станом здоров'я нашего. Так, это яшчэ кажаш мне, што тут нават ўсё зачынена, мы не можам так хутенька да яго патрапіць, так? Трэба будзе абыходзіць якімсь чынам. Так, тут зачынена. Падлога ламаецца дзесьці, не? Тут таксама зачынена. Так, там быў шлях, можа, вышэй прайсці. А насколькі прасцей у першай частцы назбіраць грошай, чым у Сілксонгу? Ну, так, тут прасцей гэта назбіраць, 7000 у нас ёсць. І у Сілксонгу, здаецца, ты ж, ну, калі мы гулялі, тады мы вельмі часта згублялі гэтыя грошы на спачатку. І тады у нас было пачуццё таго, што мы гэта ўсё згубілі, і нам было шкада згубляць гэтыя грошы, а тут нават такога, мне здаецца, нема. Ну і грошы кудысьці трэба гэтыя ўсе траціць, так? Нікуды. Так, жук, не забівай мяне, калі ласка. Так, нашли кавалачак масачкі. Ой, гэта яшчэ адна, так, можна яшчэ одну адзінку здароўя тут трымаць, добра. Было бы клёва зараз якогось нехуткага NPC сустрэць, каб про нехуткага NPC я б не про цябе казаў, каб нам можна было трошачкі здароўя гэтага набыць. Гэта будзе такі вялікі закуток, каб прыйсці да корніфера, мне здаецца, ці што?
Могу я потрапить? Могу я потрапить, але меня забили, добро. Дайте мне мапу, калі ласка. Чаму вы не даеце мне мапу? Я ўверх ж рухался тады, каб знайсці. А, так, я памятаю, што ўверх. Угару, так. Мы будем прымаць ванны зараз. А, так я у адваротны бок шоў. Ну, зараз тады уважліва трэба паглядзець, як там. Можа, уверх павінны ісці. Там уверху штосьці ёсць. А, ну мы так і бадзяемся тут. Шмат гэтых шароў тут. Можа тут? А, ну тут я быў. Так, ну зараз будзем грукацца ў кожную дзірку. Праходзіць усё па некалькі разоў. Трымайся. Ой. Гэтымі выбухамі яшчэ яны і хаваюцца тут, а з гэтымі хутка не нафарміш. Так, а ты бяжыш да мяне, так, зноў я амаль што забіўся. Так, ці я штосьці не заўважу. Ну, калі раскіданы гэтыя ўсе рэчы, то было бы лагічна зразумець, што ўсё ж такі я штосьці не заўважыў, калі тут быў у зачыненай гэтай лакацыі. Ты там пяеш, так? А, вось я сляпы. А навошта? Што я адчыніў? Унізе, можа? Можа, унізе. А, я адчыніў, да, там былі брамы. Сляпы просто сляпы, там у дурных ходзім несколько разоў ужо. Я ўжо не памятаю, як тады трапіць. А вось аказалось усё напросто лагічна. Хо-хо, такія захапляльныя гэтыя вадаспускі, правда, лабірынт з труб да тунэляў. Лепшага месца, дзе я бы мог ужыць свае таленты і не маю чаго прасіць. Тут так усё парадкавана, так прадумана, зусім не падобна да тых грубых няроўных пячор. Але так прыкра. Маё тулава гаворыць мне, што мы побач з грубнымі пусткамі, таму мае сырыя прыгоды, відаць, скончаюцца тут. Ды мапа, можна сказаць, гатовая. Ну давай, колькі, ну не вельмі танна, мы памятаем, што і праз 100 дзеў ты там нам дадаваў. Бо так, хуткае перамяшчэнне ўніз, добра, мы... Ты мапу, можна на мапу паглядзець? О, яма хлама, я памятаю, што ў яме хлама там ёсць. Там трэба нам знайсці звычайны ключ. Каб я гэта не забыўся, трэба нам гэта праз метачкі, як тут метачкі, тут пакласці. Тут вось лаўца мы зразумелі. Мы прыйшлі ўверх і дачыніліся, вот адчынілі, наверное, гэтыя брамы до рыбных пустак. Ты пяеш, вот тут мне падказалі пра гэты шлях да бруда, дзе можна пабіцца жуком, так? Вось тут таксама ёсць праход куды. А, ну гэта там вось гэта труба. А труба гаізмы. А пра трубу мы праляцелі, сюды прайшлі. Тут закуточак, які нас выводзіць вось у гэтую. Здаецца, вось у гэтай частку
і Гай Ізм. Я не здаецца, што ёсць ли там NPC на Гай Ізм, ці нема яго. І ці ўсё мы там даследавалі пра Гай Ізм, мне здаецца, што вось я не памятаю, ну можа там мы зваліліся ўніз і там уже атрымалі гэтую здольнасць. Так, добра, я памятаю, што у лакацыі з вось тут можна праплыць і, наверное, можна да старэйшыны гэтага ўжо патрапіць. Гэтага боку, там дзе медузы, і там можна корніферага сустрэць, каб яго... мне здаецца, нема. Добра. Дзякую, Кадалус. Эйт. Ці можаш распавесці, ці правильно ці я читаю твой нік. А мы што такім чынам будзем зараз рабіць? У нас есть гэтая здольнасць да гарачых істочнікаў. Я памятаю пра вось гэты момант, можна пайсці зараз там праплыць. Ці мы яшчэ памятаем, куды мы можам зайсці зараз? Не магу казаць. Давайте, можа, яшчэ раз мы пойдем, звярнемся праз, можа, хуткае перамяшчэнне у станцыі Каралевы, раз мы ўжо тут. Прайсці, паглядзець, ці штосьці змянілася, ці не. Я сам не ведаю, як яго чытаць. Ну, добра. Варыятыўнасць гэта таксама файна. Це можа ўсё твіч нагенерыў, калі можа там першы раз які трапляеш, і там кажа, вось не шмат у якіх гэтых сервісаў. Не жадаеце, ці вы, каб у вас мы згенеравалі гэта ваше імя? Так, а што у нас тут? Тут шмат грыбоў. Мы тут билися с кем-то, ці не? Так, это мне не падабаюцца гэтыя выбуховыя маленькія падчваркі. Так, было бы добра на лаўцу присесть, вярнуць сябе ўсё ж такі гэты компас. Бо я так заблукаю без компасу. Здесь недалеко был, я памятаю, вось яна. Верните мое трывалае тело, ці... Так, гэта збор ева спрытнюха, зразумела. Ну, можна пакуль гэты смярдзючы наш пах прыбраць. Компас вярнуцься. Вярнуць сябе компас. Глыбіннае гнездо, гэта у нас на чарзе, каб даследаваць. Мы памятаем, можа, ўсё ж такі да глыбіннага гнезда пайсці. Што у нас там у глыбінным гнездзе? У нас ёсць вось гэты закуточак. Но калі нам далі ўжо здольнасць, то, здаецца, лагічна было бы пайсці ўсё ж такі праплыць. Так? І нават зараз будзем, калі падымацца, успомніць усе месцы, дзе можна было б яшчэ таксама праплыць праз... я ж вспомню, вёска-то багамолаў, там аж уже нас пакланяецца, можна іх не забіваць. Яны ўжо наши сябры, а навошта тады я ад таго багамольчыка-то прыбіў, я не ведаю. Там таксама пустоты у багамолаў ёсць, вось тут вышэй. Ці няма там ці штосьці цікавага таксама. Таночкі ўсім. Як вы тут бадзяецесь, што робіце? Так, не той бок пайшоў. Складаны бок тут пайшоў. Яшчэ вышэй будзем падымацца.
Так, это надутые наши так само. Мы их ведаем. Так, а что я тут не отчинил? Почекайте. Через раз вверх можно пройти. Грибное сердце. Грибное сердце и чему я там не зауважил закуточек той. Так, отчиняем брамы, как можно было хутенько пройти. 70-71, это такий великий год у нас. А, так я пам'ятаю это место. Тут шмат вибухових гэтых бімб, які нам перешкоджають. Здається, тут недзе можна сабе дзяўчыну знайсці. Здаецца, ты маеш на ўвазе, наверное, пра дзяўчыну, якую можна вызваліць, так? Яна ўжо там, здаецца, ці тая дзяўчына, пра якую ты кажаш, якую вызвалілі і якая нам потым робіць гэтыя лялькі, да, з нас, што мы яе герой, так, можа? Ну, гэта файны быў момант, мы, здаецца, калі дагряжем, то паедзем, мы таксама можам гэта паглядзець. Там тусуецца і сядзіць на лаўцы, нас чакае, як бабуля. Вона больше у нас. Як самачка богомолу, так. А мы не ў той бок пайшлі, нам трэба ў правы бок ісці. Ну, знайшлі, што паглядзелі там. Так, яна, што мы Гео там дадаткова знайшлі. Нам гэта Гео хопіць нават на другую хату, каб пабудаваць. Калі была б такая магчымасць. Так, яна, так, вядома. От ці праз левы закуток ісці, ці праз правы закуток. Ну, можна праз левы закуток. Вверх ці не? А, там зачынена. Там зачынена, мы там былі, мы ўсюды тут уже былі, все это гэта бачылі. Батутныя грыбы, якія нас б'юць. Там корніфер сидзеў, мапу нам аддаў. У DLC потом будзе на што выдаткаваць, так? Есть DLC до Hollow Knight, так? Я разумею, што трэба будзе паставіць, паглядзець потым. Як на 100% гэта праходзіць. Так. Мне здаецца, так паразважалі, такія, о, там шмат у каго пад мільён Гео ёсць, давайте ў DLC зробім краму. Ну, гэта будзе тады файнае рашэнне, каб для гульцоў, каб гэтае Гео ўсё ж такі набываць, так? Ага. Клёва, што ёсць DLC, будзем глядзець. Так, рыбочек. Рыбочек металюга. А мы амаль што прыйшлі, і мы нават пойдзем... А, тут ужо горача. А мы амаль што дайшлі до нашага сябра, які нам... які кажа, што мы жадзёбы, а сам рамантуе нам за вялікія грошы ўсё гэта.
Так, накіроўваемся. Ну що, як ти тут? Знов почуваєш? Так, знов я джадзёба, і як заўсёды. Так, мы тут захаваліся, можем далей пайсці у закуточек левый, там поглядеть, что у нас есть. А проплыть пакуль я не бачу, где можно проплыть. Там додатково. Могли более, мне здаецца, шмат локаций з гарячай водой раскинуть в розных месцах, каб пробить некие, может, додатковые реворды. Але, может, у меня просто так память невеликая. А что мы прошли? Мы прошли это место. Десантура хуткая. Но насупраць ось яно так. Ну что тут у нас? Тут у нас батутные справы, так? Так, не потрапіў, не... А, тут яшчэ он ёсць дрэва існасці. Можем існасці собрать, там колькі яна казала, що вже потрібно 1500 існасці. Нам би ваяра якогось і по 200 існасці дає за бойку. Так, щось я не потрапляю вже. Так, там далеко. Можно покуль тут собрать. Тут был еще. Апошняя? Так, здесь что апошняя? Тут нічого ще не сховали боцы, ці... Мне здається, я тут ніколи не заўважаў, што ёсць якаясь таемнае месца, калі ты спаўзаеш па сцяне. Такого тут, можа, і не рабілі пачатку. Гэта ўжо Сілсонгу дадалі дадаткова для складанасці. Можа, я памыляюсь. Можа, ўсё ж таки месца тут ёсць такія. Так, а тут... Туманная теснина. Ну, мы памятаем про туманную теснину. Ну, может, таким чином, что з грибных пусток мы пройшли, и корніфера з левого боку знойдем, не? Ці просто гэта хуткае перамяшчэнне да туманных цяснін. Так, а гэта мы памятаем, што там у нас ёсць заражэнне гэтае. Мы так шмат яшчэ не даследавалі гэта заражэнне. Можа, там яшчэ ёсць хтосьці. Кого мы павінны перамагчы, каб гэта заражэнне ўсё ж таки оно прайшло. Так, мне здаецца, у першай частцы прасцей заўважыць сцены, якія можна разбурыць. Так, можа быць, гэта так і ёсць. Ну вось, і калі я бадзяўся, я гэта памяціў гэтае месца, што можна праплыць унізе і кудысьці патрапіць, і вось такім чынам у нас гэтая наша здагадка, яна прыйшла да тое, што мы тут можам трапіць да туманнага, як там гэта завецца, туманная цясніна. Цясніна гэта што ў нас?
Так, сюда мы прайшлі. А цікаво, можна ли набываць з вялікіх... Ой, гэта я тут не патрапіў, што гэта адбываецца. Чаму было шмат выбухаў тут, я не зразумеў. Мне штосьці яшчэ трохі яшчэ ВПС прасеў. Зараз яшчэ раз тады. Самое... А, там тому, что гэты яйки там... Не зразумеў. Яны дзейснуюць як медуза та вялікая, так? А, просто выбуховують. Не вельмі прыемна. Трэба тады страляць чорнай нашай згусткай душы, так? Веселые медузы. Ну, похоже на арбузы, так, арбузы. Манамон. Два ударчики цвіком сонным і ўжо поўныя гэтыя. Так, ну гэтага не патрэбна было рабіць. Не падабаюцца мне гэтыя медузы, яны якісь таямнічыя. Штосьці ў сябе хаваюць, так можна ў левы закуток прайсці, а можна было... Ці можна ўверх прайсці, ці не. Вось тут. Не, тут можна толькі атрымаць люлей. Окей. А, ну гэта споры, таму што споры тут ёсць, яны таксама дэмэджаць. Ну, можна і гэту лакацыю спорам не трэба браць, таму што яны трохі перашкаджаюць. Калі ты лечишься, ты пра іх забываешся і тады атрымліваеш пашкоджанне. Тут падлога не трясецца ці не? Так не трясецца, тады рухаемся далей. Можа нарэшце пачуем голас Корніфера. Так, бачу якийсь-то там палац і бачу сябра нашага. І правда, багатае гэта каралевство на сюрпрызы. Будынак просто на кіслотным возеры. Відовішча сапраўды, але неяк не адчэпіцца пачуццё адно. Быццам ностальгія, круціцца ў галаве, але не магу пакуль сказаць, што. Я-то думаў, гэты дух даследніка мяне сюды завёў, але цяпер здаецца штосьці іншае. Будынак заклікае мяне. Так ідзі, паглядзі, што там унутры. Ці ты баішся? Хочаш, каб я разведу першы? Так, зялёны сябра. Зараз чую дзесьці скаваны. А тут не чую. Дзесьці плача, не? Вось толькі праз тое, што я гэта пачуў, я яго знайшоў. Корніфер, ты мапу мне даш ці не? А, там нават хуткае перамяшчэнне ёсць. Це не тое хуткае перамяшчэнне, якое мы ведаем. Ці гэта... Ну, не каралеўскае гэта? Здаецца, што каралеўская.
А, ну ось банк. А, ну зрозуміло. Банкір не вернувся до нас. Так, банкіра нема. Може на банкіра хтось напав? Не з'явився якийсь там гэтым плуслівым махляром. Так, але ж я ж... А, памятаю, можа быць праз качка прайсці праз гэты дварэц, палац, тады мы до корніфера гэтага дойдзем. Так, а я сюды прайшоў. А, тут было зачинено, так, дверкою. Так, а где место для корніфера? Там, наверное, здаецца вышэй. Ну, добра, тады пойдем у палац, поглядим, что там у палацу. А, тут нават гэтая масачка, так. А, мы нават прыйшлі да старэйшыны. Архівы настаўніцы, добра. Настаўніцы. А ты шмат у яго грошай пакінуў у банкіру, а не трэба было шмат, да, пакідаць. Я пакінуў тут там 4500, ну, гэта максімум, які яна там можа схаваць, що я пакінуў, я все, нема. Ну, мне здаецца, можа мы яшчэ знойдзем, а можа не знойдзем, так? Не трэба было макс кідаць, такім чынам мы банк гэты все соблазн, каб сысці з гэтымі грашымі ў другі сусвет. Так, у нас тут ёсць лаўца. Нам кажуць, што нам можа гэта... Яна будзе нам зручная, так? Нам уніз? Будем змагацца там з кімсьці? Так, ну мы можем выйсці з гэтага палацу. Это ўжо добра, там яшчэ бачу кавалачак невялікі. Ого, там як хутка яно летіць. Як торпеда. Ну давайте вы все на меня налетите уже, забьете меня. Тут что? Оглядеть. Их жалко отсутность вонкого баллонка, брама стрымлівала святло и сосуд и яйцо и печать и примуть. И примуть внешне от печати внутри спячу внутрь меж. Тримать святло их сон отсутничає, рост тримає чагості. Так, тут якісь просто слова там бадяються, так, у гэтым сосуді. Добре. Так, ты меня тут не забивай. Ну ладно, все равно недалеко. Это с левого боку и с правого мы можем так потрапить. Но с правого боку тут якийсь стажар, не? Это такий выбор. Зробили ті пакуты праз медузы, ті пакуты праз электрычныя гэтыя плямы. Что ты выберешь? Что ты оберешь? Так, куды? Підляці трохи. Ой, я казав, да, что треба было прибрать. Калі вораг будзе з гэтымі медузамі, то гэта не занадта будзе нам зручна гэта выкарыстоўваць, потому что там будуць ляцець до нас гэтыя все торпеды вельмі хутка. На. Яшчэ на. Все, трохи подзарадзіліся. Нормальный заряд бадзёрасці, яшчэ ўніз. Ну што, мы сустрэнем кагосьці? Таму што першы старэйшына ўвогуле там адпачываў,
Нічого складаного там не було. Ти ж не зачинила? Зачинила все так. Вуму. Великая медуза. Будуть ці маленькі медузи тут чи ні? О, тут на от. Що ти будеш робити? Ти робиш що? А, ні, треба рухатися. Треба хутко рухатися. Так само там водичка тепла, ти ще що робиш? О, ти мені допоможеш, ні? Тут. А, ты сбиваешь оболонку, мне здається, что про эту оболонку я навіть не могу тебя побить. Мне треба чекать, коли ты будешь бить. Снимать оболонку, добре? Ні? Такий план чи ні? Ой. Ну, якийсь там момент я маю можливість полікатися чи ні? Здається, маю. Ён збиває балонку, мені треба буде в цей момент добити. Я зрозумів. Зрозумів, як це працює. Ми б'ємо. Ой, не той бок. Ой. Ой. Не потрапила під мої спори. Ну, навіть може і кльово було використовувати. А можна тебе цвіком сонним бити, чи ні? Этих маленьких наших. А, споры на тебе не удельничаем. Ну, потому что, может, и в этих медузных спорных локациях, так ты, у тебя иммунитет на это и все. Так, мне треба як-то лучше рухаться тут. Это навіть не другая хваля, там мы тут трохи отпочиваем, расслабляемся, релаксуем. Так, вы бежите за мной, а я текаю. О, цвіком я могу потрапить, добре. Просто я думаю, коли не тримається так пермагчи, то можна ж этих маленьких самонаводяних наших рыцарей так само до этой праці привести. Не потрапил что-то сонным цвиком. Так, забилася. Забилася істота. Допомог нам гэты наш сябра тут. Ну і таксама ж гэта як там. Гэтае правіла, калі вораг давольна вялікі, тады ён не надта і моцны, ён пакуль працуе.
Можна з двух боков, да, спусціцеся, можна было паглядзець і з правого боку, што там все ж таки ёсць. Разбурили тут, что у нас? Повне зараджених світломушок. Цистерна. А вас може визволити треба? А тут? Отсутності багаття, балонка вонкова унутры, месца, отсутность, пустячая вадкая субстанция, отсутность внутренней оболонки, вонковой матероровно-мастечный сосуд, отсутности внешнюю змяшчае. То есть шмат про оболонку, ой, там якийсь великий сосуд. Там якась медуза сидить. Внутри зерва нечто блещить. Ну, мы же не будем разбивать, коли нечто блещить. Мы же не сороки гэтые. Что ты думаешь на гэты конт? Дык яна и тебе звала. Я так разумею, гэта не выпадкам мы тут разом апынуліся. Хотя шмат выпало з памяти, гэта месца я помню, памятаю, можа. У гэтых пакоях настаўніца спрабавала захаваць усе веды каралевства і па сутнасці захавала сябе. Настаўніца з уласнай волі стала пячаццю, каб выратаваць галаўнэсць, але яна паставіла на сябе дадатковую ахову на сябе. Хаця я гэтага не помню, я адыграў гэтым подзвігу сваю ролю. Яна пазвала мяне сюды цяпер, каб адрабіў гэтую ахову, усё каб дапамагчы табе. Як усё саўпала тут. Ой, фігура спіць внутры резервуары. Паглядзець. Ну, так мы глядзелі ўсё. Не сумнявайся, ператварыцца было яе рашэнне не маё. Яна ведае, што ты зробіш, і, відаць, прымае гэта, што я заб'ю яе так, як забіў, можа, я не забіў першую старэйшыну. А, мне трэба яе так ось падбіць, так? Ці не? Што рабіць-то? Ну, замасніцца, можа, пэўным цікам потрапіць. Там ёсць якісь-то... А, ну сонным, так. А ось і мы. А тут уже не сонным біць трэба. Здаецца, яны патрапілі ўсе ў соннае гэтае царство, так, королевство. І мы ў сябе зараз іх усіх прымаем. Я таксама не адразу разумеў, што рабіць у гэтым месцы. Ну, так, і вось другая машачка, teacher. Destroy Банамон the teacher, настаўніца. Ну, можа, якімсь-то чынам мы вызваляем гэтых духаў. Будем спадзявацца. Так, і вось мы прачнуліся. Так, жыццё гаспадарні атухнула, а пячаць яе разбілася. Ты хочаш дамагчыся цяжкага, але я добра бачу тваю адвагу. І яна таксама верыла ў твае здольнасці. Ідзіш, ужо дазволь мне трохі адпачыць, справа зроблена, і я пачынаю адчуваць свае гады. Ну, я рада, што сябе дапамог. Так, таксама тая ж прапанова, тая ж рэч. І ён кажа мне
А мне таким чынам патрэбна будзе ісці наперад далей. А што ў нас у правым закутку? Калі б мы прайшлі праз правы бок, таксама тут гэтыя пісьменцы всякія, ёсць ли штось цікавае. Каралевства роздорыць плын, шмат якіх словаў зноў учыць. Нават от БР потрапіла сюды. HTML-евская, так, не стрымае іх не рост, не жыццё, можа, каб зрабіць гэта праз новы радок. Намагаліся так у перакладзе. Так, добра, нічога тут цікавага пакуль няма. А мы тады што, будзем выбірацца ўверх? Такім чынам. Так. Ну, спадзяюся, што так і ёсць. Але з гэтымі светламушкамі, мне здаецца, можна было штосьці там можа яшчэ накалдаваць. Няма мапы гэтага краю. Ападкі ўсё ж яшчэ ёсць. Праплыць там ці ўнізе нельга. Так, мои веселые медузы. Так, я так і не зразумеў, чаму корніфера няма. Где гэтая сабака сутулая? У гэтай мапе ён захаваўся пад бар'ерам, і мы так не выцягнули адтуль. Так. Ну тады выходзім. Выходзім на паветра. Пролезем яшчэ вышэй. А, можа там бар'ер ёсць, а можа можна праплыць унізе. Можа гэта так працуе? Зараз паглядзім. Так, бімба будзе ці не? Не, бімба чамусьці не выбухнула. Так, дзе ты там? Вось тут? Да, там сидіць. Ай. Не. Ну як так-то? Так, а по мапе тады што у нас? Ну, трэба тады як-то абысці, можа быць. Ці, можа быць, трэба нам якаясь прылада, каб прайсці. Я пайду зараз яшчэ раз тым шляхам. Так, галоўнае не чапляць вялікіх медуз. Вось тут уже былі, не? Можа, я там штосьці не заўважыў. Так, ну, зайшлі ў гэты храм. Выходзім за куточки. Так, тут усё зачынена, там забурыцца нельга. Дальше нельга. Так, тут шмат маленькіх. Тут чамусьці зрабілі такі вось пад арэну. Можа быць якийсь там намёк невялічкі зроблены. Тут што? Тут не адчыняецца.
не потрапіць, сказаў я і потрапіў, і мне зараз пляцоўка гэта выратавала. Можа я сюды ўверх не ішоў? А, все, бачу. Ой, бачу. Ой, зараз помру. Так, цікаво. Тады у той закуточок мы не ходзілі яшчэ. Я прыберу пакуль гэтыя мне перашкаджаюць. Не гэтыя, не на шкоду, а споры. Усякія гэтыя рэчы. Павялічвае цвік. Ну, можа, тады забяру себе пакуль. Такая прыемная лакацыя. Ну, мне вельмі спадабалася вось лакацыя з грыбамі і лакацыя вось з медузамі. Па колерах, па паралаксе вельмі прыгожа зроблена. Вельмі надакучлівыя вялікія медузы, але ж такія вось, там нават калі глядзіш, бачыш бурбалкі перад сваім гэтым экранам. І колеры файныя, прывабныя. З кожным разам ён все даўжэй біць гэтага чорнага сябру. Вось тут што? Тут таксама я не бу. Я там могу яшчэ шею залезці, а мне тут таксама падаецца, што мне тут не было. Бачу, якое выбуховае. Так, а вы тут што рабілі? Вы тут ели, пили. Сушеный вас... это жажда вас сушила, так? Так, а яйки не павінны трапляць зараз. Нас тут не было ж? Ну вось без другого конца барьера. Тут вот раскиданы гэтыя листы корнифера. А дзе ж ты сам тут тусуешься зараз? Таго боку нават спеў быў чутны. Там, у версі. Як ты мне прапановваеш пролезці? Вось тебе мы і знайшлі нарэшце, таму што мы з самага пачатку на гэту лакацыю трапілі, чулі яго спеў, і вось праз, здаецца, не ведаю, можа праз 7 штурмоў мы тебе ўсё ж такі дайшлі. Траплялася цябе ўнізе цёмная брама, побач з ёй неяк неспакойна, стараўся абыходзіць. Якая цёмная брама? Я не памятаю. Мне звязло, што я знайшоў іншы шлях сюды, хаця урэшце я трохі апёкся, калі ішоў брод праз кіслату. Тут 50 евро. Ніжэй адсюль стаіць вялікі будынак пасярод возера. Сапраўды цуд, бач, тут такое. Ты мне кажаш, куды можна яшчэ, да, патрапіць. Я хацеў увайсці, але зараз там гняздо гэтых слізкіх празрыстых стварэнняў. Ты кажаш про тое, дзе мы знайшлі настаўніцу, мне здаецца, праз гэты палац. Быры, яны проста такія брыдкія, і як зачапіць, яны гадка б'юцца токам. Вядома. Вось храм, зарослы курган. Я не памятаю пра зарослы курган, можна было паглядзець. Архівы настаўніцы, вось мы там былі, а што ўнізе, там рыбныя пусткі, там нават яшчэ якісь NPC.
О, давайте сходим, поглядим. Я б, конечно, пройшов би там ще у правий закуток, мені здається, там я бачу ще дірку, каб можна було підійти. Ці мені гэта падалося. Так, всім вийти із сумрака. Ці гэта мне падалося ці не. Зараз паглядзім, пашукаем. Ой. Мамон, Манамон. Ці Манамон, ти Мамон. Так, все нафармили трохи души. Ой. Вот там не? Ці мне просто гэта... На мапе гэтага не было, не? А, на мапе гэта не было? Чамусьці? Чаму? Ай. Ай. Як при ядернай вайне гэтай, так. О, там толькі выбухи одни. А як тут? А, можа ось так отойти? Не, мне подалось, что и гэта яйки зачепить. У меня нема болей. Зараз его. Так, а тут зачинено. А тут повинно, мне здається, можна буде пройти. Так, это платформинг. А калі б'єш медузу чорнай душой, тады нават і не ляціць у цябе гэты водоворот. Так. У меня паніца была зараз. На паніцы праз гэтых шмат тут нават схавана якімсьці чынам, тут што не... А, ну тут усё схавана. Не подказывают, что можно пройти здесь. На мапе можно и не зауважить. Но это приемно. Ну, приемно тым чынам, что все ж таки это не так явно зрабілі. Яшчэ існасць, здабылі яшчэ існасць. Калі будет еще 500, так само можно вернуться до мадам пророчцы, так? Але я памятаю її ім'я. Добре. Мы паўзем, зараз вернемся в эту жахливую локацию з шмат выбухами. Что, я вышел уже? Так, это я спидранил тут. А, черная душа нават пролетает про стены, так? Угу. А ці могу я там так само это зрабіць? Напрыклад, ось так подпрыгнуть и ось так бомбануть. Зменшить? Не потрапила там по тым. Хто гэта зрабіў? Признавайтеся. Эх, до медузы не чапляю. О, подчапіўся. Подчапіўся, добра. Можна яшчэ подчапіцца, не? Может, ты нам тут прапановываешь либо хуткие пакуты, либо не хуткие пакуты, так?
Опана. Так, треба подлікуватися, інакше ми тут зараз хутка загинемо. Що ми тут знайшли? Ячейка амулет. О, гэта смачна. Гэта смачна, мы знайшлі яшчэ одну ячейку амулету. Таким чынам мы можем себе яшчэ цацак навесіць яшчэ болей. А ты прыйдзеш да мяне, ці я да цябе? Ой, як то месяц здоровье все повылечилось. Здавалося, что не было у меня так шмат. А где ты? Праз верхний бок пройти. А, ну все, я тебя потрапил, я тебя забрал, так? Там сапраўды нічога няма, ці може щось ёсць? Может, тут дают отшивку, коли ты все яйки тут сбиваешь? Или это недокладно? Не думаю, что нам это потребно зараз. Ну, реворд мы атрымалі, здаецца, што болей тут нічога мы не знойдзем. А что ты... там таксама яйцо было выбуховае. Так. Мне б таксама бы зараз якогось NPC принести. Ну, прыемна, што мы знайшлі ячейку. Зеленый шлях там далей, а мы хотели бы пойти до ось там унізе. Ці я запамятаў, ці там хтось ёсць яшчэ, хто гандлюе. Ці нават я там не бачыў, што ёсць. Шмат што бывает, што хутка запамятваеш, што дзе зараз ёсць. Зараз хутенька туды збегаем. Поглядим. Нам сюда? Ну, можно сюда пройти, но там, мне здаецца, ниже более беспечнее, сказал я. Так, зараз подлекаемся. И, а что там? Так, просто закуточек. Просто закуточек. Так, танчики усім. С вами уже бачилися. Дайте еще трохи души нафармить с вас. Так, далее. Рухаемся. Нават калі тут до старейшины идешь, то у Силсонгу можно поравнать, что там было со спевами. Так само такая ж механіка, каб не вельмі складаная, дзесьці там трэба было з кім-то празмагацца, з кім-то так само дзесьці можна яшчэ туды ў левы бок прайсці. З кімсьці таксама можна і рыдл якісь-то вырашыць. Вось мы ўжо таксама, когда мы старэйшыны прыйшлі, другой настаўніцы патрапілі, зрабілі гэты квест. Все, я зразумеў, што гэта. Гэта ж наш гэты банк быў тут. И все наши гроши у нас забрал. Ну, туда идем, где мы еще не были. Алло. Вот мы тут не проплывали, и мне кажется, там еще сверху мы
не побачили, там дзесьці ёсць дадатковае гэтае здароўе. Сіненькім такім памечана. А што гэта? Гэта можа рэйкі тут з цягняком. Сады каралевы, добра. Сады каралевы. Так, а што гэта новыя, не? Новыя NPC. Ты ляжыш? Ты ляжыш як вожык. А ці можам мы паглядзець, пачытаць? Так, а гэта быў уцясненне пад намі, дзе густы туман і патрэскавая нейкая дзіўная энергія, там паляўнічай лёгка можна страціць свае пачуцці, беражыся незразумела і ненатуральнае прытойваецца там. Зразумела, так, цёмчык, это мы бачылі рыбны грыбочак. А дзе тут? Я ж, здаецца, новыя гэтыя пачваркі, не? Вось ты. На вожика, называется, похоже. С иголочками своими, так. Так, что там за курган? Чому ми до його... А, тут було зачинено, я пам'ятаю. Было зачинено, там чорний бар'єр стоїть. Таким чином, мені здавалося, просто нам приладу дадуть, каб праз чорний бар'єр гэта прайсці. Здаецца, його навокал треба обиходити. І тут ми так само були, я вже не пам'ятаю, що тут відбувалося. Зарослий курган. Зараз хутенько ми тут падають. А, тут була... Гэта сонная наша... Дзяўчына. А, нам тут далі гэтую здольнасць біць уверх. Я вспомнил. А там што? Так, не перашкаджайце мне. Пачакайце. Тут нічого нема. Так, ну, таким чынам мы ў кургане ўжо былі гэтым і ўжо тут змагаліся. Гэта прыемна разумець, тады ідзем уніз. Танчкі вам. Дворача, прайсці можна ў левы закуточак? Я бы зрабіў, што можна было, але нельга. Так. Тут праз зачинено, тут можна прайсці яшчэ. Хтосьці бачыць, не? Напроц тут такі вось зрабілі навошта. Навошта я тебе запытываю, што гэта? Чыняй. Ну я не разумею, навошта тут яны закуточак гэта рабілі. Я нават, мне здаецца, меня тут не было. Странно. Я, можа, покладу, каб пра гэта памятаць, вось бубку наўпрост. Так, яшчэ тухлая яйка. Так, а нам дадуць зараз гэты лор, так, пачытаць. Пра тухлая яйка. Што там па лору? Не? Или тебе нам дали, только это трэба уверх. Так, это не. Блюгмех. Калі маеш нюх, лёгка адшукваецца, вельмі рана несці іхні... несці іхні яйкі. Ну ж пратухлае, чаму будем есці. Так. О, здорово. Анучка. Маленький вояр. Ці гэта Анушка. Можа, Анучка?
Дык ты ідзеш памерыцца сіламі з гэтымі здрадніцкім племенем. Ліхі народ тут асеў у гэтых прагалінах. Некалькі я быў некалі я бы носу сюды не сунул, але тваімі дзеяннямі я разумела праўду. Нам альбо сустрэць свой страх твар у твар, альбо згінуць ад яго. Калі абое дамо рады і праб'ёмся, можам потым абмяняцца расказам пра свае прыгоды, я вельмі таго чакаю. І затым мне заклікаў на арэну. І калі я цябе выратаваў, ты зараз ужо атрымаў гэтыя пачуцці, што ты можаш бадзяцца і змагацца з любым ворагам, так? Добра. Тут няма мапы нават. Яшчэ якийсь край. Далёкі край любімы, так? А вы не тыя багамолы, якія мяне не паважаюць, так? Летучие. Так, что у нас унизе? Унизе у нас не ляти за мной. Есть кудысьці проход. Так, 3 разы патрэбна патрапіць па ім. А гэта што, арэна? Зразумеў, а у меня тут прылад-то нет добрых. Ну все, такая невеличкая. Невеличкая, так, анучка, так. Все гроши в банк поклал. Откуда вы все ведаете, вітанки, Михась? Тебя бачать, да, поклал все гроши, сперли гроши все. Може знойдем яшчэ. Я не ведаю, по сюжеті знойдем ці не. Що тут? Тут можна пройти вниз було. А, Корніфер, ти тут так само? Ведаеш пра каралеву Халаўнэсту, відаць, гэтыя сады некалькі былі яе прытулкам, цяпер жа тут усё парасло дзікаю травой і паўсюль снуюць нейкія ліхадзеі. Якая б не была негасцінная гэтая старана, мне спадабалася тут падарожнічаць. Хочаш глянуць на мае старанні? Ну, канешне. Ты яшчэ спытаваеш мне, давай сюды. Туманная цясніна. Там ты лаўцу нават падкрэсліў, добра. Дякую. Што, это пастка, не? Не пастка. Я просто гляджу, што 7К ў кішэні, значыцца, банк не працуе ўжо. Да, банк не працуе. Так там не працаваў дагэтуль, таму што максімальна ты ж мог 4,5 пакласці. Ну, вось яна паглядзела, што там даволі на максі яна можа гэта трываць. І ўсё збегла. Вось гэта жучара такая. Так, а вы хто? Вы клелі фера ортопы. Гэтае месца так і інтрыгуе, правда, столькі адкрыццяў чакаюць нас навокал. Мы самі скора сыдзем, але, здаецца, неяк не пагодзімся, куды пайсці. Это ўсё прывяло да некаторай спрэчкі між намі. Трэба нам, правда, перастаць сварыцца аб такіх дробязях. Да, аб дробязях можна не сварыцца. Усё будзе добра, а за вас можна атрымаць одну адзінку існасці, так? Пае нам Корніфер. Ну, я бы пайшоў, можа, ўправа, за куток паглядзець, што там унізе. І куды? Ась. Будзем уніз зараз рухацца, калі шыпы пройдзем. Там мне так само, мне здаецца, там можа яшчэ хтось. Ты мне... я хацеў бы буду прайсці, але мне кажуць, ідзі-ка ты кругаля, наверні. Лайна паеш, добра. Пойдем тады.
вугаля гэтага рабіць. З вами можна не змагацца зараз. Ой. Хацеў бок, а не атрымалася. А як тут нават мы не зможам прайсці зараз, да? Там нас заблокавалі, кажуць, ідзі праз якуюсь лакацыю, там прыйдзеш. Наадварот, што чаму тады намаляваў, каб будзьце мы там ужо былі. Как будто бы мы там былі, а мы, можа, таксама там былі. Я памятаю тое месца, там, дзе ляжаць гэтыя зараженные, так? Зараженные наши гэтые жучки. Но мне кажется, что ты и так не пройдешь там. Я не разумею туда. Начиняйте. Не начиняйте. Приблизно так же крипта працує. Я вот не памятаю, там хтось про крипту гэтую апошнюю навіну, мне здаецца, можа, з недзелі-две, не з недзелі, а з тыдня, так? 2 назад, калі хтось там загінуў якийсь ці менеджер, ці криптобізнесовец, тому што я не ведаю, што крипта там скокнула надта моцна. І хтосьці свае інвестыцыі там на шмат мільёнаў праеў. Але гэта недакладна, я пра гэта не ведаю. Што гэта такім чынам адбываецца? Тут дзесьці ёсць шлях, не? Можа? Не. Так, здагадкі якісь-то пайшлі, а я бы яшчэ пайшоў, там ёсць сіні гэты на лікаванне паглядзеў, ці быў я там, ці не. А можа, я быў? Так, пачакайце трошечки. Трэба удакладніцца. Так, меня нават не падпаліваюць гэтая вода, а сюды мы праходзілі. Всё зразумела. Тут мы дакладна былі, сюды мы траплялі, а ў версіі мы знаходзілі гэтых нашых сяброў, якія тут ляжаць. Можна тут 3 адзінкі здароўя сябе здабыць. Дадатково, пашліце яшчэ раз пабадзяемся по тому саду каралевы. І калі не знойдзем, будзем тады другі шлях шукаць. Так, там курган, тут мы просто заходзім унутр. І нічога там не адбываецца такога цікавага для нас. Бяжым уніз. Тут мы адчынілі праз браму, не можам чорную прайсці, але ж мы адчынілі гэта з правага боку. Так, тут у нас гэтая мапа ідзе. Дайце паглядзець, пачытаць вожыкі. Там туманная цісціна з правага боку, там в Корніфер сядзеў, маляваў свае мапы. Давайте еще раз. Можна будзе шырокім зрокам паглядзець, ці нават можа праз другую лакацыю павінен туды зайсці. Но мы бачым, што там ёсць гэты і гэты рычаг, і нам кажуць, што мы
пройдем якийсь шлях за куток, каб туди залезти. Добре, а що там є? Яка мапа з нас? Ну я пам'ятаю, що там так само зачинено место, но там можна проплыть. Я не ведаю, можна було б ще раз туди наведатися. Но я більше не бачу ніяких других шляхов праз зеленый шлях, каб можна было праз верх пройсці. Може можна праз низ пройсці? Шмат розважальнага сьогодні наконт того, як туди дойти. Що у нас тут? Може можна пролететь? Так, іди сюди. Ти що? Так ці можна пролететь? Ні, там закуточок не працює. Ну вже гэта арена ж была. Главное, що там нельга гэтага здзейсніць. Вось я дурачок. Дурань сляпы зноў. А як тут? Мне здається, не хопіць часу, так? Не хопіць часу, але ж не хопіць, може... Праз гэты дзве мы не праляцім. Ой. Тут сейчас зараз заб'юся. Не атрымліваецца пакуль у мяне. Вось ты, собака тут. І що гэта? Ты так сам ламаешься. Ой-ой-ой-ой-ой. Так само вельмі люблю платформінг у скобочках сарказм, так? Ну, дякую, що тут так само собака стула. І тут так собака стула. Просто був не підрихтований, каб сюди йти. Хутка забив. І... Що отчинилось? Могли казать, что отчинивается. Может, что отчинивается? Отчинилась вот гэтая, да? Тут брама была. Ну все. Все это было ради того, как мы отчинили браму. Пойдем зараз на лаўцу сядем. Путенько. И пройдем у нижний закуток. И, мне здаецца, будем крыху уже зачиняться тут с этими нашими прыгодами сегодня. Уже шмат тут 3 гадзіны набадзяліся, цікавага шмат паглядзелі, вельмі много новых лакацый адкрылі, адчынілі. Было бы цікава, конечно, яшчэ з істотнасцямі ўсё ж таки до 1500 добрацца, паглядзець, што ж ўсё ж таки нам за 1500 мадам дасць, так? Будзе гэта чорная яйка ці не? Бачу дрэўцы, не бачу гэтых супярэчнасцяў, каб іх здабыць, так. Easy. Так, easy у нас зараз. Но мне здаецца, что на 1500, конечно, тут не будет.
Разумець бы яшчэ, дзе ты апынуўся. Так, жучок. Мы як хардкорна ідзем, наш шмат здароўя, мы об этом нават не хвалюемся. Атрымліваем пашкоду, і яшчэ ў нас душа вяртаецца у якоїсь тут меры, так? Уже дрэвца нам таксама падказала, куды тут. А, ну вот, все. Сабралі дрэвца, выбухнула. Куды мы можам яшчэ прайсці? А я прайшоў бы туды вот правы закуток. Таму што там шмат бачна, што сам будзе платформінг. Может, тут не складаны платформінг, конечно. Но мне цікава, што не показваецца лакацыя, ну, нема стрелачкі, якая нам кажуць, што ў тым боце ёсць. Зараз хуценька прабяжым. Паглядзім. Не бывае складанага платформінгу, так. Куды так далёка? Ну, пакуль по платформінгу я могу сказаць тое, што у Сілксонгу там складаны платформінг. Тут пакуль я не вельмі бачу, што быў складаны платформінг, і ён пакуль не вельмі доўгі, але ўсё будзе як-то, ўсё яшчэ наперадзе. Ключ любові. Я не памятаю якоїсь месца, дзе патрэбен ключ любові. Брамы якісь пакрытыя набіўкаю, на ім сімвал любові. Я памятаю, што звычайны ключ патрэбен нам унізе там каля каралеўскага гэта вадаспускі, так? Каралеўскі там вадаспускі или каралёў вадаспускі. Каналізацыя там зачынены ці жучок, ці істота там, ці Волан-де-Морт, хто ведае. Так. А, ну нам гэта тое месца, где зараженные, так. Зараженные наши, заражены. Труп іншага ланцугі адольную інфекцыю, добра. Да цікавага боса ключ. Ну, дзякуй за таемныя падказкі з гэтым. Ну, будем шукаць. Можа, я запамятаў, дзе у нас яшчэ брама ёсць, але будем шукаць. Так, добра, давайте, можа, прабяжымся ўсё ж такі тады ось той... А чаму ты ўсё роўна не падказваеш мне, сырочку ты не маляваў, што тое месца ўсё ж такі да рыбных пусткаў? Можа, гэта гліч, можа, гэта так патрэбна. Прабяжымся тады яшчэ да левага закутка, можа, тут лакацыя не надта вялікая. І што не патрапіў па цябе. Можа, здесь будзе якісь стаячы вораг, можа, будзе праз цвік. А, ты да мяне ляціш? Трохі падбадзёрыцца, можа, трымаць гэты зарад душы. Ну, просто я бы гуляў, можа быць, і гуляў у гэту гульню, таму што цікава даследаваць, цікава бадзяцца, штосьці новае для сябе адчыняць. Знайсці гэты чэлендж пакуль складана.
для сябе. Можа гэта праз тое, што ўжо шмат прылад мы набылі, а можа ўсё наперадзе. Так, там яшчэ лаўка. Ці гэта паска, ці гэта падман зноў. Пасля Сілксонгу мы ведаем, што паўсюль падман. Так, лаўка. Вот там прыемна, там летаюць гэтыя дракончыкі. А тут нават нам лаўку зрабілі. А што гэта? Хтосьці падслухавае, не? Навошта гэта было? Цікава. Хтосьці за намі сочыць. Там прайшлі, што ўнізе. На нізе бойка з вожыкамі. Што яшчэ ўнізе? Нізе цемра. Так, пошакатали дубку нам. Так, бачу яшчэ Еву. А, і там Еву. Навошта яно? Ты меня телепортнула у ніжні гэты чекпоинт. Здаецца, що так. Апошні босс нармалёвы такі челлендж. Ну, будем тады чакаць апошняга босса, калі ёсць тут челлендж. Будем глядзець. Та апошняга, мне здаецца, яшчэ трэба дайсці до старэйшыны там. У нас хуткае перамяшэнне праз пакуты адбыліся. Так, і зараз, дзе мы апынуліся? Так, новая пачвара, ткачок. Жвавы павук перасякае свае ўладанні на нітках павуціння, часта сядзіць у засадзе. Грыбныя пускі, што гэта? А, это глыбіннае гняздо. Так тут павінен быць хуткае перамяшэнне, не? Ну, не перамяшэнне, а гэты цягнік, ці паравозік, ці хтосьці там. Так, хтосьці тут жыве. Малюе на каких-то масках. Маскар. Гэта на істоце маска ці твар. У галоўнасці цяжкая справа, каб адказаць на гэта, на такое дакладна. Цудоўна гэта мець твар, не кожны з нас так благословёны. Так а што тут? Яно відэа пра твар, што пад маску схован, які ж звычайны кантраст задумаў змей. Так, не разумею. Тут нават пайшлі квесты, калі тебе прынесі тое, не ведаеш тое, і дзеля без твары каралевства буду вырабляць. Ну ты вырабляеш. Маска твары ему патрэбна такое ці не, каб вызначыць, каб цэнтраваць, каб існаваць. Я не разумею. Можа тут мы павінны будзем якасна прыйсці штосьці аддаць гэтаму маскару, так это маскар. Цікава. Цікава і незразумела. Маскар тут сядзіць, такім чынам можна, каб гэта не згубіць на нашай мапе, пакуль гэта вызначыць, каб я памятаў, што дзе маскар можа гэта сядзець. А што там яшчэ? Можна ўніз прайсці?
Прыгоды не спыняюцца, тут все кудысьці мы ідзем, кудысьці паўзем, а за нами гэты паук паўзе паўсюль. Зараз на якоїсь лагічнай кропкі скончым. Меня заб'юць ці я заб'юся сам. Так, ты плюешься, ты меня зараз заб'ешь. Так, тут якийсь намек на то, что нам потрібно буде гэтая душа. Зараз наб'ем. Где мы опынуліся? Мы все в гэтым гнезде блукаем, проходим. Ты кто? Ты глыбинчик. Нет, это не глыбинчик. Это глыбинчик маленький, а вот ты кто? Отданный подкрадун. Прихильник Хэры Звер. Баронится передними каптюрами и крепкой брони, а потом зненацку накидывается на здобычу. Дайте присесть где-нибудь. Может, сюда пошел. Так, сябру своего доглядели. Я не выйду. Да, ну потому что я там и не прошел, и не доследовал с того боку. Ну добра. Бачым, што тут шмат яшчэ можна што паглядзець і прайсці ўніз. Бачым, што можна таксама у каралеўскім садзе таксама яшчэ прайсці ўверх. Можа нават з гэтага пачнем. І там ось зачыніліся обе гэтыя лакацыі на мапе. Вось так мы сёння прадуктыўна прайшліся, шмат што паглядзелі, мне здаецца, шмат чаго побачили. Дзякуй, што глядзелі стрым. Дзякуй вялікі, што пісалі ў чаце і прыходзіце на вам гэта цікава. Побачымся мы з вами тады ў панядзелак, тому што ў нядзелю, здаецца, у выходныя мы будзем адпачываць. Увечары можа будзе лайтовы стрым наконт таго, чтобы пагуляць в якісь невялічкі, можа, ці кааператывы, ці у якісь хорар-гульні, паглядзім, што будзе ўвечары. Завітвайце да беларускіх стрымераў і буду туды з вамі развітвацца. Да пабачэння і цудоўнага вам дня.